Ну што, сёння раскажу вам пра беларускі тэлек, але пра той, які глядзець было не зашквар. Беларускае ТБ 90-х час эксперыментаў, новых фарматаў, беларускасці і яшчэ маладой зялёнай лукоўскай прапаганды, якая, калі шчыра, выклікала смех. Час, калі Саладуха фігачыў у нечаканым вобразе, а Статкевіч начысціў рожу азаронку. Тады немагчыма было ўявіць, што Грыбалёву будзе затрымліваць Губазік. Маляваны ж апынецца ў эміграцыі за палітыку. Шэпелева з 5,5 упішуць у базу украінскага міратворца. Усё гэта будзе пасля. А пакуль мы, канал «Загляне сонца», запрашаем вас у 90-е. Усё нормально, мама. Дрын-дрын-дрын-дрын-дрын-дрын. Усё нормально, мама. Тэст на ўзрост і паходжанне. Менавіта гэты джынгл доўгія гады напявалі ўслед Ларысе Грыбалёвай, калі сустракалі яе на вуліцах. Такі ён, цяжар славы. Бо Ларыса сапраўдная зорка БелТБ 90-х і нулявых. Слухайце, нават я бегаў па роднай Оршы і барматаў гэты трэк сабе пад нос. Всё нормально, мама. Ведаеш гэты трэк? Ведаеш? Всё нормально, мама. Дрын-дрын-дрын-дрын-дрын-дрын. У выпуску пра Геннадзя Карпенку Мікіта расказваў, што адным з яго праектаў быў музычны фэст «Маладзечна». Менавіта з яго пачалася кар'ера Грыбалёвай. 20гадовая дзяўчынка перамагла ў «Маладзечна 93». Яе заўважылі і панеслася. Усё нормально, мама, усё нормально, мама. Абсалютна шалёная перадача, якая атрымалася выключна на харызме вядучай. Без дакладнай канцэпцыі, а галоўнае без рамак. Грыбалёва – гэта згустак пазітыўнай энергіі. Сколько можно? На вуліцах яна дакалёбвалася да мінакоў у рубрыцы «Шас спаю». Прошлое не воротится и не поможет слеза. Прыдумляла неверагодныя стандапы, тут же рабіла моўныя памылкі, а ўсе яе ляпы толькі дадавалі балу і папулярнасці. Іх наразалі і асобна круцілі ў канцы праграмы. Не могу я больше, я замерзла! Гэта вельмі паказальная гісторыя аб тым, што не страшна памыліцца, страшна быць панылым лайном. Упэўнены, цяпер гэтыя відосікі збіралі б мільёны праглядаў у тиктоку. Дарэчы, ці ёсць сёння персанажы, якія нагадваюць вам маладую Грыбалёву? Ку-ку! У эфире весна! И программа «Все нормально, мама», а я Лариса Грыбалёва. Так, Грыбалёва была зусім не першай беларускай суперзоркай храналагічна. Першым селфмейд куміраў стаў Ягор Хрусталёў. Яго беларусы бачылі яшчэ ў 1991 у зале Вярхоўнага Савета з мікрафонам, ён дабраўся да трыбуны. Вось гэта зала пасяджэнняў Вярхоўнага Савета БССР. Тут працуюць народныя дэпутаты, нашы з вамі выбраннікі. А вось у гэты мікрафон дэпутаты выказваюць свае караценькія заўвагі і меркаванні. Мы маем даволі вялікі парламент, у якім хапае моцных і яркіх асобаў. Але між тым астролог Павел Глоба, зірнуўшы на зоркі, сказаў, што сапраўдны лідар з'явіцца ў нас толькі гады праз 3. Адкуль ён прыйдзе, якім ён будзе, мы не ведаем. Чэл, напэўна, мог бы зрабіць сабе палітычную кар'еру, але скумекаў, што мас-культура – вышэйшая форма палітыкі і бяспройгрышны выбар. Крок-тусоўка, карамболь, яго праекты, якія запомніліся не толькі сімпатычным тварам і падачай, але і назвамі. Карамболь, калі што, гэта удар у більярдзе. Праграма стала першым бел-ток-шоу, дзе перабывалі ўсе нашыя топы, уключна з Рыгорам Барадуліным. Але сёння мы гаворым па-беларуску. Наш гость – народны паэт Беларусі Рыгор Іваныч Барадулін. Таксама уявіце, што да Хрусталёва на БТ мог завітаць і Грабеншчыкоў, і Патрысія Кас, і Юра Клінскіх з «Сектар газа». Хрусталёў не толькі стаў зоркай, але і сам запальваў іх. Кінула ляпісаў, пайшло ў тыраж на ТБ, дзякуючы яму, роўна як і Ларыса Грыбалёва. Менавіта ён першым звярнуў на яе ўвагу. Ну што сказаць, талент. У ТБ ён пражыў амаль 30 год, сышоў у 2018 канчаткова. У пэўным сэнсе нават крыўдна, што чалавек такога маштабу стаў прэс-сакратаром кампаніі «Еўрагандаль». Тая самая, якая трымае «Еўраопты». Можна сабе ўявіць, што ва ўмовах свабоды Чэў быў бы прадзюсарам, здабаў бы кіно і запальваў зоркі далей. Як і яго калега па кроку Алесь Круклякоў, які эміграваў у США, дзе зрабіў выбітную журналісцкую кар'еру. Але ў свой час ён будзіў краіну ў перадачы «Добрай раніцы, Беларусь». Доброй раніцы. У эфіры новая перадача беларускага тэлебачання.
Кожны дзень у 7 гадзін раніцы мы будзем сустракацца з вами на гэтых тэлевізійных экранах і першымі сярод нашых супрацоўнікаў вітаць нашых любімых гледачоў. І чытаў навіны ў АТН. Назву гэтага агенства, якое пры эйсматах стане сінонімам слова «хлусня», прыдумаў менавіта ён. Прэзідэнт ЗША Білл Клінтон выступіў з прывітаннем амерыканскім беларусам у сувязі з 77-мі ўгодкамі абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Дарэчы, дзякуючы менавіта Круглякову, еўрабачанне загучала на беларускай мове. Але абставіны склаліся так, што Алесь не толькі не змог з'яўляцца на экране, але нават трапіць на тэлецэнтр без спецыяльнага дазволу зверху. Вось такое вось жыццё. Па крысе на расе. Потухаюць зоркі з плюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Калыханка існавала і да Маляваныча. Прыкіньце, ажно з 1981 году. І гэта шмат у чым заслуга аднаго з зайцоў БелТБ, Геннадзя Бураўкіна, які насуперак усім рабіў гэтую праграму беларускай. Тэкст дзеда-прадзеда таксама яго верш. Кто я, дед-прадед, обышоў белый свет. А вось Маляваныч, то бок Александр Жданович, з'явіўся ў праграме ў 1996 годзе разам з Мішкам Топам. Вобраз мастака-летуценніка, які сам па факце яшчэ трошкі дзіцёнак, і гэта задоўга да культавага Бліпі, любімца сённяшняга пакалення малых. Топашка, дарэчы, застаўся зоркай і дагэтуль. Калі я сядзеў у СІЗА ў 2021 годзе, то можна было прапусціць любую праграму ТБ апроч калыханкі. Толькі ўявіце, амаль кожны вечар 20 мужикоў-крымінальнікаў, якія чакаюць прысуду па палітычных, махлярскіх, наркаманскіх справах, глядзяць на тое, што ім скажа Топашка. Вось яна, мост тэлебачання 90. Ну і, канешне, пацавацца з планеты Альфа-Мега-Цэнтаўра. Прыбыў з космосу, які па легендзе афігеў ад мульцікаў, якія круцяцца на зямлі, і пачаў здымаць пра гэта перадачу. Это был действительно самый первый в мире полнометражный фильм. И самый классный. Прышпільна, што спачатку іншаземца думалі назваць Цупа-Карацупа. Але рэдактары не дазволілі дадаць касмічнай істоце прозвішча героя СССР, які на далёкам усходзе ў пачатку 20-го стагоддзя затрымаў 338 парушальнікаў мяжы. Менавіта ад пацывацы я даведаўся, што ў Менску есть вуліца Макаёнка 9, і туды можна пісаць лісты. Абавязкова з пазнакай «Мульціклуб». Дарэчы, аднойчы я нават звадзіў яго на беларускі футбольчык. Такога жорсткага дагляду пацавацца не сустракаў з моманту прылёту на зямлю. Супрацоўнік АМАП ледзь не дастаў з яго ўсё нутро. На дварэ быў 2016. Калі мульціклуб быў акенцам у заходнюю мультыплікацыю, то акнішчам у замежны кінематограф і шоу-бізнес было «Відзьма не відзьма» з Александром Філімонавым. Пра назву тады мы не думалі, але сэнс такі. Відзьмо – тое, што мы бачым. Не відзьма – гэта калі не бачым, але чуем. Карцінка плюс гук. Сёння цяжка ўявіць праграму хранометражом у 70 хвілін на тэліку пра кіно і музыку з карцінкай, ну, так сабе. Але гэта даінтэрнетаўскія і даютубаўскія часы. Час відэакасет. Таму Бэтмена, Тэрмінатара і іншых людзі бачылі вачыма Філімонава. Разам з яго каментарамі, фірмовым, мягкім голасам. Зараз кінем вока на другі бок акіяну. Якраз там знаходзіцца далёкая Амерыка. Філімонаў стаў брэндам сам па сабе. Таму праграма жыла шмат пазней і на Белсаце, калі ўжо страціла практычную актуальнасць. Кожны і сам мог знайсці, ну што там у кіно. Але мець такога вядучага з гісторыі – гэта статус. Ну а сам Філімонаў, на жаль, не перажыў ковід, у небяспеку якога шчыра не верыў. У невідавочны свет ён сышоў у лістападзе 2021-го. Наогул, 90-е – гэта цікавы час, калі папулярнасць той ці іншай праграмы ідзе менавіта ад персоны, а не ад зместу ці кошту прадукцыі. То бок фармат і ўсё, што адбываецца ў кадры, ідзе ад вядучага. І праграма, як правіла, без яго знікае. Акалада – гэта Аксана і Анатоль Вечары. Карамболь – Хрусталёў. Усё нармальна мама Грыбалёва. Урокі Наталі Новажылавай – гэта уласна сама фітнес-трэнерка Новажылава. Музычны салон, канешне, Элеанора Язерская. Также можна сказаць і пра сучаснае. Жыццё Маліна – гэта, безумоўна, Мікіта Мелказёраў, якога нельга замяніць. Але ўсё ж мы паспрабуем захаваць загляне сонца, таму яшчэ раз папрашу паставіць вас падабайку пад гэтым відэа, напісаць каментар, гэта сапраўды вельмі важна. Хвілінка стопу.
Хлопцы і дзяўчаты, вялікі дзякуй за тую цёплую рэакцыю, што вы пакінулі ў каментарыях пад мінулым ролікам. Гэта сапраўды вялікая падтрымка, вялікае натхненне і матывацыя рабіць «Загляне сонца» далей. Асобны дзякуй супацёрам нашага канала. Вы файныя і фантастычныя, бо менавіта вы робіце наш контент дасяжным беларусам у Беларусі. Адтуль, на жаль, нельга данаціць на «Загляне сонца», і вы нашыя фундатары. І мы вам вельмі ўдзячныя. Калі хочаце далучыцца да каманды спонсараў, усе адпаведныя спасылкі маюцца ў апісанні гэтага відэа. Давайте рабіць наше сучаснае тэлебачанне кайфовым і стылёвым. Напэўна, прарывам таго часу стала перадача 5 для падлеткаў, пра падлеткаў, якую вялі подлетки, як, напевно, и повинно быть. Молодежное ток-шоу 5 выходит 4 раза в неделю в прямом эфире. Контент программы, як вы разумеете, не меў бы шансаў на сённяшнім БТ, бо там было и про наркоту, и про ранние цяжарнасці, живое и сапраўднае. Там мы упершыню побачили Дмитрия Шепелева и Катю Пытлеву. Переходим ко второму виду. Ревность – это ревность к друзьям. Ну вот, что это в самом деле получается? Друг он тебе или не друг? Во-первых, был путь в жизнь, как, собственно, для меня и стала программа 5 Іх лёс склаўся пасля кардынальна по-рознаму. Шепелев зрабіў кар'еру на расійскім ТБ. Паспеў пабыць мужам расійскай поп-зоркі Жанны Фрыскі, тая, што спявала пра малінкі. А Пытлева падтрымала беларусу ў 2020-м, таму была вымушана адправіцца ў эміграцыю. Яшчэ адзін куды менш заўважны персонаж той праграмы – пухлік у окулярах Глеб Лаўроў. Не забудьте, нам придется с вами встретиться через неделю, и это не моя прихоть. Яго лёс склаўся цікава. Ужо ў нулявых ён зрабіў сабе кар'еру лукоўскага прапагандыста. І дагэтуль фігачыць сваю работу. Пра драпежны захад, США, долары ды іншыя жахі. Штатный сотрудник в свое время Министерства обороны США Франк Вечорк. Але пра прапаганду трошки пазней, окей? А пакуль проста уявіце. У 90-е на беларускам тэлебачанні была праграма-конкурс для маладых палітыкаў. Яшчэ раз, для маладых палітыкаў. Залатая дзесятка. Мы працуем у эфіры амаль штогод. Шмат чаго змянілася за гэты час у нашай краіне. Мы нават не ведаем, у якой краіне мы будзем жыць. У дзяржаве Беларусь ці проста ў паўночна-заходнім краі. У меня дагэтуль не укладываецца ў галаве, што такое увогуле было магчыма. Менавіта ў гэтай перадачы зусім юнаком упершыню засвяціўся Сергей Чалы. Увогуле тады на БТ не проста гавораць па-беларуску. Там можна пабачыць Вольскага, Кулінковіча, Вайцюшкевіча, Палац, Краму, да ўсё тое, што мы любім. І ўсё тое, што пасля будзе забаронена. Бо сапраўднае і па-беларуску. Толькі гляньце, як запальваў легендарны рок-гурт «Улис» на дзяржаўным тэлебачанні ў Дзень волі ў 1993. Песня «Радыё Свабода», гімн свабоды і перамен. Радыё Свабода, мы твае сэрцы і вочы. Ну і я шчыра афігеў, калі даведаўся, што амаль усе кліпы нейрадзюбеля таго часу былі знятыя на тэхніку БТ. Пагаворваюць, што камеры выпісывалі нібыта пад рэпартажы, а на самой справе гналі здымаць кліпы гурта, які потым забароняць. Эх, романтыка. Я хочу тебя иметь. Хаця, канешне, было і багата трэшу. Напрыклад, можна было пасумаваць і навярнуць чарачку пад «Лебедзі маі» Владзіміра Ухцінскага. Наш адказ расійскаму шансону і Міхаілу Кругу. Што ж, бывала і так. А яшчэ пусціць слязу можна было разам з Аляксандрам Саладухам. Напрыклад, пад песню «Каліна», дзе той душу рве, гуляючы па нейкай кінутай вёсцы ў касцюме, падобнай да турэбнай робы. Тыпу, тока што адкінуўся. Каліна, каліна, такі дела. Мы ўжо забылі, але Саладуха 90-х – гэта чысты блатняк. Ён гэтага не саромеўся, а падкрэсліваў, сябраваў нібыта з рознымі аўтарытэтамі, пакуль тыя яшчэ былі ў модзе і не супярэчылі дзяржаўнай ідэалогіі. Ну ладно, прошлое не воротится и не поможет слеза. Поцеловать мне хочется, дочки твои глаза. Але быў не толькі рок, поп, шансон і фрыкі. Па начах на БТ крутілі дэз-метал. І
я просто офігеў, калі пабачыў, што падчас эфіра музычнай перадачы у кадры стаяла піўко і людзі яго пацягвалі. Сёння на рок-н-шоу мы пьем пиво старожитное. Карыстаючыся выпадкам, мы бы хотели перадаць прывітанне. Вось такое шоу з топавымі беларускімі артыстамі. А яшчэ на БТ былі трансляцыі рок-каранацыі з Міхалком, Вольскім, Кулінковічым і ўсімі нашымі забароненымі зоркамі. А добрай раніцы Беларусь пра гэта рабілі адмысловыя сюжэты. Зірніце, хто аператар, які здымае рок-каранацыю. У зале працавалі амаль усе музычна-забаўляльныя праграмы. Зразумеў ж і добрай раніцы Беларусь. А таксама свой першы рэпартаж пасля вынясення прыгавора здымаў для ГРТ Зміцер Завад. Яшчэ адзін ТБ-персанаж 90-х, якога немагчыма не памятаць, Яўгеній Крыжановскі з тэатра «Хрыстафор». Фрэк-тэатр «Хрыстафор» быў заснаваны яшчэ ў 1986, але на экраны выйшаў у 90-е. Там жа перадачы «Панядзелак з Хрыстафором», «7 хвілін з Хрыстафором». Галя, да я прошу, Галя, да я тебя... Ну и стерву же ты сегодня снял! Іх фішачка – фірмовыя вусы Крыжановскага. Хоць сама перадача была рэхам расейскага гарадка. Толькі што на нашым балоцістым грунце. Тут не проста мужики перапраналіся ў цётак, але і размаўлялі сучаснай трасянышкай. А скажите, Иван Францович, сколько вы можете выпить пива? Ну, ведро. А если с рыбкой? Ну, ведро. А часам жартавалі з палітыкаў. Яшчэ было можна. Ужо пасля Крыжановскі стане адным з тварам ЛДПБ. Партыі Гайдукевіча-старшага, а на тэлебачанні пачне з'яўляцца з налётам саліднасці, расказваючы пра важныя партыйныя справы. У 2001-м Крыжановскі нават вылучыцца на пост прэзідэнта, але зніме сваю кандыдатуру. Дарэчы, калі вам цікавы выпуск пра выбары 2001 года ці цікавыя якія-небудзь іншыя выбары, мы ўсё чытаем і памятаем, таму пішыце ў каментарах. Здаецца, на БТ-90-х было ўсё. Эксперыменты, свабода, беларуская мова, голливудский контент, нават перадача «Компьютерный полигон» про тагачасныя гульни. Вы смотрите виртуальный футбольный матч, в котором встречаются Шотландия и Республика Беларусь. А почему бы и нет? Наши выступают в зеленых футболках, шотландцы в синих. Эта игра – мечта для любителей футбола. И чего здесь только нет. Ну, нормалёва жили. Спорт ці прагноз надвор'я па-беларуску норм. А тое, што расіяне не разумелі, як гэта тэмпература каля нуля, што такое каля нуля, гэта ж іх праблемы, правда? На афіцыйным ТБ была нават праграма «Ніка», у пэўным сэнсе альтэрнатыва асноўным навінам. Яна выходзіла недзе ў 23:00, на 2 гадзіны пазней за галоўны выпуск навін. Цікава, што некалькі тыдняў гэтую перадачу вёў цяперашні топ-журналіст і аналітык Віталь Цыганкоў, якога тады жорстка сцябалі за жахлівы рускі акцэнт. Але сярэдзіны 90-х на беларускам тэліку не стала важнага пазла – апазіцыйных палітыкаў. Вы толькі зірніце, як у 1994 на дзяржаўным ТБ паказваюць Пазняка, Быкова ды іншых топ-фейсаў тагдашняга супраціву. Ніхто, нікога і ў тым ліку я не буду прымушаць размаўляць па-беларуску. Менавіта Зёнон Пазняк, на маю думку, самы варты з усіх магчымых кандыдатаў. Але пасля ўзнясення на трон Лукашэнкі гэтая брамка для іх зачынілася, а прыватнага ТБ у Беларусі не адбылося, бо не было, як ва ўкраіне, сваіх алігархаў, якія трымалі б каналы і праз іх гулялі на палітычным полі. Норм гэта ці стром, чарканіце ў каментарах, але ўсё ж гэта мега важны момант, бо народ тады без інтэрнэта глядзеў тэлек значна больш, чым чытаў газеты ці слухаў радыё. Ты ёсць у палітыцы, бізнесе, музыцы, калі ты ёсць у тэліку, інакш цябе проста няма. І гэта сфера была прыватызавана дзеючай уладай. Таму і пытанне з'яўлення прапаганды было пытаннем часу. Першая ластаўка – фільм «Ненавість. Дзеці лжы» Азаронка старэйшага. Фільм быў зняты ў далёкім 1995 годзе пад рэферэндум пра сімволіку, саюз з Расіяй і замацаванне дыктатуры. Жыве Беларусь! В конце празднества состоялся концерт. Он был яркой иллюстрацией той европейской культуры, которую хотели бы привить нашим несвядомым людям лидеры ДНР. Юрый Азаронок стварыў увесь набор штампаў, якія дагэтуль круцяць бэтэшная прапаганда. Адшчапенцы, фашысты, наркаманы, прастытуткі, маргіналы – усё тое, што мы любім.
У фільме круцілі кадры з апазіцыйных мітынгаў у перамешку з кінахронікаў часоў Другой сусветнай вайны, каб замацаваць у гледача звязку. Апазіцыя раўно фашысты. За той кінашэдэўр Юрый Азаронак атрымаў ад Статкевіча па морзе. Просто каля пад'езда дома. Это злочинство, якое не мае тэрміну даўнасці. Статкевіч у фільм не зайшоў чамусьці, ну і ён прыйшоў па-мужыцку даць рэжысёру свой прыз глядацкіх сімпатый. Ужо ў 2001-м Азаронак заснаваў праграму «Тайныя пружыны палітыкі». Там чыста апакаліптычны трэш, замешаны на канспіралогіі і праваслаўнай містыцы. Чэл, безумоўна, за свае заслугі мог бы зрабіць кар'еру, але бухаў. У 2008-м яго адусюль выкінулі рашэннем Лукашэнкі за тое, што на Еўрабачанні пасля няўдалага выступу Руслана Аляхно Азаронак загуляў і прапусціў самалёт. Ну і ўвогуле, фільмаграфія Азаронка старэйшага кажа сама за сябе. «Меня хотят убить. Бал сатаны. Монолог после смерти. Ненависть, дети лжи. Смертный грех. Конспирология. Духовная война». Блин, чисто по назвах такое ўражанне, што гэта пералік малабюджэтных хорараў гадоў 80-х. Але чаму гэта важна? Бо феномен сучаснай белпрапаганды узяўся не на пустым месцы. І Грыша Азаронак таксама не на пустым месцы. Месца было ўжо намоленае ці наседжанае яго бацька. Але самы мярзотны персанаж таго часу Александр Зімоўскі з праграмай «Рэзананс», якая выходзіла з 1995 па 2001. Пра лялькаводаў, чамаданы долараў для апазіцыі і адмарозкаў на вуліцах. Ужо ў нулявых Зімоўскі ўзначальваў белтэлерадыёкампанію. Напэўна, умеў не спазняцца на самалёты ў адрозненні ад Азаронка. У 2007-м ён атрымаў ордэн з Карыны, а пазней растварыўся ў Расіі, тыпу медыякансультант. Цікава, што з ім зараз. Калі ў курсе, што з ім цяпер, то пішыце ў каментарах. Прапаганда стала нормай і ў звычайных выпускаў навінаў. А Інга Хрушова, якая сёння крытыкуе Лукашэнку, тады яшчэ ходзіць на апазіцыйныя мітынгі, каб даваць прапагандысцкую карцінку і каментарыі. Мы так и не смогли закончить свой репортаж, бо перакуленых машин некоторым показалось мало, и нам разбили камеру. Сваю пазіцыю яна зменіць толькі каля з'едзе з Беларусі. Наогул, Лукашэнкі ў тэлеку становіцца ўсё больш і больш. І калі ў пачатку 90-х на зары кар'еры ён яшчэ кажа пра свабоду СМІ, падбірае словы, то потым ён ужо іншы. Фармуецца вобраз, стыль, а журналістам падказваюць, як яго можна здымаць, а як не. Дарэчы, ззаду нельга. І ён паўсюль, на дажынках, на нарадах, у поле, на верталёце, на полігоне, з народам, без народа, з Ельцыным, на заводзе, на ферме. Ён і толькі ён. Іншых медыйных палітыкаў у тэлеку няма. А калі цябе няма ў тэлеку, цябе проста няма. Безумоўна, АТБ 90-х гэта настальгічная гісторыя. Нават рэклама доктара Хадоркіна сёння выглядае надзвычай міла і цёпла. Джингл з Рождеством і Новым годом поздравляет фирма С Рождеством и Новым годом поздравляет фирма. Напишите ў каментарах, гэта ўжо культурны код. Разам з тым, па гісторыі БелТБ мы, як праз лінзу, бачым, як расла і ўмацоўвалася дыктатура. Ад запойнай канспіралогіі Юрыя Азаронка да ўсіх гэтых сённяшніх тураў, маркавых і гэтак далей. А тое жывое, што было на тэлебачанні, усохла. Вялікая частка яскравых зорак проста не змагла рэалізавацца ў тым, ува што пераўтварыліся БТ і СТБ. Людзі сыходзілі, з'язджалі, паміралі. Галоўнае, што само слова беларускае тэлебачанне, здаецца, засталося пустой фармальнасцю, геаграфічнай. Ну а пазітыў гэтай гісторыі, напэўна, у тым, што беларускі тэлек свабодны, прыкольны, канкурэнтны, цікавы, магчымы. Дастаткова, каб з'явілася акно магчымасцяў, як у 90-е, і ўсё закруціцца зноў. Бо беларусы класныя і крэатыўныя, а пакуль беларусы робяць якасць пра свае для сваіх у ютубчыку. Дарэчы, не забудьце напісаць у каментарах пра свае любімыя праекты БелТБ і вядучых 90-х, пра якіх я забыўся. Добра? Таксама не забудьце, калі ласка, пра магчымасць данаціць на наш праект. Гэта тэлек у 90-е рабіўся на дзяржаўныя сродкі. Наш праект на народныя. Усе неабходныя інструменты ў апісанні. Дзякуй, што гэтыя праграмы былі, дзякуй тым, хто іх ствараў. А вам, даражэнькі, дзякуй за прагляд, дзякуй за донат. І давайце Беларусець разам.